Вітаночки, мої шановні. Рада усіх бачити. Так, послухали свой голос, пачалі, дакладней не пачалі, а працягнулі нашу гульню. Учора мы гулялі, і ведаеце, што вось картку, што мы знайшлі, яна мяне крыху так бы мовіць прыгаломшыла, таму што я не памятаю, каб падчас гульні нешта такое бачыў. Каб нам трэба было ісці ў нейкую лакацыю, гэта ўсё праз тое, што... Не пераймайся, дзяўчына, ўсё будзе добра. Я не ўзгадаў, каб нешта такое было. Чаму? Таму што такога не было. Гэта памылка моя. Памылка праз тое, што моя ангельская мова ідзе. Так. True Fate. 3 з 4. Вось, мы не знайшлі там, у гэтым бункеры, адную рэч. Вось, гэта я ўжо потым... Так, гэта я ўжо потым абнаружыў, калі глядзеў праходжанне іншых учора гульцоў. Ну, карацей, зараз гэта ўсё выправім. Ці варта ісці падчас завірухі? Ну... Але рывіда. Мы ж-то выспаліся, наеліся, выспаліся, то давай. Чаму па не? Там у любом выпадку неяк трэба правесці гэты час. Дык чаму б яго не правесці ў бункеру, правда? Мы вяртаемся ў бункер, і я вам просто покажу, што там яшчэ гадзіннік быў. Выяўляецца, што гадзіннік гэты, які мы не знайшлі адразу, ён знаходзіцца ў месцы, якое не бачна. Там, карацей, нейкі кут трэба мець угледжанне на гэтае. Ой, халера, ну што мы перанагружаны. Бегчы не магу. По-моему, крыху сюды трэба павярнуць. Так, гэта ўніз нам сюды. Не сюды. Ось гэтая малайчына, вядома. Зараз прабадзяемся, ХП згубім. Но затое выправім нашу праблему з клаўстрафобіяй, якая пачала з'яўляцца ў нас. Хаця б крышачку. Няўжо яно тут, за гэтым рагом? А яно не тут, яно не тут. Ай, добра, хадзім у хату, пачакаем, пакуль завіруха сыдзе. Каб цябе ліха з гэтымі завірухамі, бляха.
дрэва ляжыць, там хата стаіць. Ну, хаця б хату я знайшоў, не заблукаў. This pack is getting too heavy to carry. Так, давай. Клаўстрафобія знізілася на палову. Давай перагледзім, што ў нас тут маецца. У нас да халеры. Боже, хто як яно завецца. Вугаллю. Так, адзежу мы скінулі. Вопратку. Давай перапрацуем. Гэты брухт. Так, гэта ўжо не брухт, гэта мне трэба. Сколько халер у нас? Так шмат вагі. Потому что я тактычныя перчаткі з сабой, пальчаткі з сабой цягаю. Ну такое. 0,7. Як шмат не падае. А яна недзе тут і стаіць. О, усё. Дзякуючы гэтаму я хаця б бегаць магу. Вода пап'ем. Трэба будзе прамотаць час. А можна яшчэ і паглядзець. Так. Намоклі. На 60% жудасць якая. То есть не памятаю, калі я нашу яе, яна сохне лепш, ці наадварот, калі яна ляжыць побач, то яна сохне лепш. Калі разам так, там 80% быў адна шкарпэта. Гэта мы ўсё не адрамантуем, гэта ўсё трэба будзе несці ў іншае месца. Карацей, нам трэба аляні скуры 2 штукі. І трусіная скура. Усё гэта, я не памятаю, ці было на гэтай лакацыі. Гэта ўсё трэба будзе... Было, я памятаю, што я лупіў, збіраў гэтых трусаў, калі мы знаходзіліся на вежы радыё. Во, там павінны быць скуркі і вантробы высушаныя. Нам трэба туды зазірнуць будзе, ну і адпаведна яшчэ зазірнуць у ангар галоўны, дзе знаходзіцца ўвесь лут з гэтай лакацыі, які мы збіралі агулам. Добра. Так, ну карацей, мы зараз завершым. Што такое? Мы зараз завершым гэты... Пярэдзіна дня, бляха, мы не стомленыя нават. Ой, ну ты заенчыў. Давай, знікай. Йой, лайт, вітанк шаноўны. Зараз бачыш, мы тут захраслі краху. Вырашыў сёння Long Dark скончыць. Таму што выявілася ўчора, што літаральна... Так, давай так. Конец дня. А яно ўсё вые. Сотні ўжо вые, паскуда. Выявілася, што літаральна там адзін крок застаўся ў гэтай вось задачы. І мы яго адразу на мінулым стрымы не выканалі праз тое, што там не бачны гэты прадмет, які трэба падабраць. Якая далей гульня? Так, што ты маеш на ўвазе? Калі ты пра Long Dark, мы яе не скончылі. Я буду працягваць далей, бо ёсць дасягненні ў Steam, якія я буду рабіць. Яны складаныя. Вось, ёсць адзін там картограф, падаецца, завецца так. Ну, то бок, там мега. Усё гэта будзе складана, і гэта трэба будзе на гэтым узроўні складанасці і зрабіць. Ты праходзіць будзеш на 100%, ну намагацца, так? Каб дасягненняў здабыць 100% у Steam. Вось, і гэта мы, дарэчы, абмяркуем уже на гэтым стрымы, калі нарэшце скончыцца гэтая завіруха шалёная.
Мне галоўна толькі трэба дайсці да бункера зноў. І вые, і вые, і вые, і вые. Man, this pack is. Ну, без перапынку. Курва. Ежы няма. 7 гэтых толькі рагозінаў. Ваўка з'елі, а ўжо згаладнелі. І такім надвор'і я не пайду нікуды. Трэба будзе чакаць, каб знікла гэта ўсё. А там у ангаре, я памятаю, была ежа. То бок мне б да ангару дабегчы. А лепш упаляваць каго. Тут цябе ліха, божа, гульня. Ай, не дае прадыхнуць з гэткімі рэчамі паскуднымі. Ну досыць ужо, спыніся. Срака. Всё вые, і вые, і вые. God, I'm starving. Трэш. Ужо згаладнелі. А завіруха не пускае. Шыкоўная нас чакае пара. I'm not. Як мы там пачуваемся? Палова, стаміна. Так, давай да ранку спаць. Ну што тут зробіш? 3 пакінем сабе рагозіны, але больш нічога няма. Лягаем спаць. Так, ну нібы скончылася, так, не? Can you eat trees? Так, дзе мы тут? Ложак, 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 вось вода. Дзе дзверы? Так. Дзякуй Богу. Пойдем отсюда. Ай, холодно, галоўнае, каб не тут сидзець. I wonder if I can drop any of this gear. Так, я пайшоў сюды, а трэба было. Все ж таки трымацца прамага накірунка. Так, ну мы на гэтай ежы, што ў нас 3 рагозіны павінны дацягнуць да... Як яго не да бункеру, да ангару. Крыху падбегчы. Недзе легчы. Тут галоўны бонус нам не згубіць, бо гэта ўжо другі дзень, дзе мы ямо добра, і адпаведна ў нас будзе гэты. А што за жоўты знак каля сэрцайка? Гэта будзе ў нас праблема, звязаная з клаўстрафобіяй. Паколькі мы апошнім часам нашавалі толькі ў будынках, ось і яшчэ развіваецца клаўстрафобія. Так, давай возьмем ліхтар. Так, ідзем, павяртаемся назад. Шукаем той гадзіннік, які праебалі ў мінулы раз. Сюды.
Холодильник тут мусить быть. 8. Все, мы завершили. Lost Horizon мы завершили. Ось, усё праз неуважнасць у мінулы раз. Так бы скончылі яго на мінулым стрыме. Ужо на гэтым займаліся іншымі рэчамі. Я так кажу, ночую толькі ў будынку, але крастові у цябе няма. Наконт клаустров... Ой, божахна. 2 засталося. Трэба бегчы нам да гэтага, як мага хутчэй. Клаустрафобія будзе, калі ў цябе захаванне было зроблена, ці гульня пачатая у 25-м годзе, бо дапаўненне, не дапаўненне, а апдейт, які увёў наяўнасць клаустрафобіі, ён выйшаў у канцы 24-го года. Вось, і адпаведна беглі. А чаго тут? Валэндацца, бадзяцца. Вось, і адпаведна, калі ў цябе новае захаванне, ты ствараеш новую гульню, яна табе прапануе, ці мы маем праблемы з вітамінам С і клаустрафобіяю, і таксама ці выкарыстоўваем мы пуму. Вось, а калі ты захаванне ў цябе старое, і ты ствараў раней гэтую гульню, то, адпаведна, у цябе гэтага няма. Па змаўчанні, то бок гэта, тыпу, неактыўныя опцыі дзве. Вось праз гэта, хутчэй за ўсё, у цябе няма. Плюс да ўсяго яшчэ трэба ўлічваць, на якой складанасці ты гуляеш, таму што на нізкай складанасці з клаустрафобіяй цяжка сустрэцца. Яна там амаль што не развіваецца ніякім чынам. Гэта на высокай складанасці, вось тут як непрошаны госць, ці там ёсць пакуты, ўжо пачынаюцца праблемы праз тое, што ты спіш у будынках. Падаецца, 2 дні запар трэба паспаць. Ці знаходзіцца 2 дні запар, ось як я зараз праз завіруху. Бля, толькі не кажы, што зараз пачнецца завіруха. Ой, пиздос. Толькі скончылася. Бля, на гэтай мапе заблукаць-то лёгка. Давай, иди, малая. Добра, што не супраць ветру нам ісці. Ой, так. Не хапала нам ще замерзнуць наўпрост. Дрэва. Трымаемся дрэў. Давай, стихай. Молю тебя, стихай. Ежи нема, бляха. Огляду нема. Слуп. Ого, ВПП добре. Ангар. Ох, боже, мы вышли. Так, я сподіваюся только что ежею. Давай мне ежу. Коли ласка, дай ежу. Ёсть. Кукуруза ёсть. О-о-о-о-о. Смакота.
Няшмат, бляха, і яна каларыйная, вядома, шкада. Так, ну што, нам трэба скінуць вось гэтае ўсё. Чакай, а дзе? А вот стаіць. Для брухту усялякага. Так. Потым, што у нас тут? Вось гэта можна пакласці на стол, пакінуўшы сабе адзін. Так, гэта ўжо лепш з сабой цягнуць, бо ёсць дасягненні ў Steam па фотаздымках. Добра, так, бульба знішчаная, адна і другая. Гэта нядобра. Ежы нема, вады нема. Пальчаткі няхай будуць з сабою. Можна напарыць гарбаты. Так, гэта... Цягнуць з сабой? Не, тут пакідаць дакладна не трэба. Ведаеце, што мы зайдзем на чыгуначную станцыю, депо, і там пакінем 5, а 10-ку панесем з сабою на разбрудную чыгунку. Так, о, бярозка. Бярозку нам трэба зацягнуць адсюль у іншае месца. Лёха, вітанкі. Так, я таксама начую толькі ў будынках, але кластрофобію у мяне няма. Гэта я ўжо прачытаў. Так, усім цяпла, да, дзякуй, дзякуй. Мяне цёпла, калі што. Лічу, што гэта праз твае зычэнні. О, гля. Гля, колькі вугалю тут мы нанеслі. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Так, соль гэта добра. Так, халера, што рабіць? Што рабіць, калі ў нас завіруха? Давай пап'ем. Ляжам адпачыць, трэба неяк усё ж такі злавіць момант. Нам адсюль валіць трэба, як мага хутчэй. Добра было б распаліць вогнішча там. Прыгатаваць гэтую бульбу. Жудасна. Жудасна. Простое, што няма магчымасці спакойна сысці з гэтай лакацыі. Хоць ты слухай, трэба было, ведаеце, не сюды бегчы, а ў пячору тую бегчы. Бо там мы... Ага, там трэба было б кінуць тады наш хабар, вугаль, каб залезці на той... Бо там ёсць 5 кавалкаў ваўчыны. Памятаеце, мы гатавалі ў пячоры, калі прыходзілі сюды ў аэродром. Так, лягай спаць. Можа, ты скончышся нарэшце. Ты будзеш зараз мяне пакута гэтат... мучыць. Валера расце. Пячора далёка адсюль, на жаль. І есці няма чаго. Бля, ну гэта трэш. Гэта трэш. Як мне выйсці адсюль? Куды мне падацца, каб выжыць? Все, для ежи нема. Сука, ёбаная на дворе. Не упаляваць праз гэтую завіруху нікога, таму што жывёлы не рэспаюцца, калі што. Я гэтае магу з'есці ці не? Не магу. Просто пипец некий. Нема ежи.
Варве, добрая раніца, як справы? Та неяк яно ідзе, бачыш, бляха, ледзь жывы. Трэба пакінуць гэтую лакацыю і завіруха другі дзень мяце. Ежы няма. Я уже казаў, што у завіруху не рэспаюцца жывёла ніякая. То бок ты яе не зловіш, не ўпалюеш і нічога. Такое сабе, такое. I'm not sure I can carry much more. Поле 31. Так, ось гэты ангар. Damn. I'm freezing. Хутчэй за ўсё прыйдзецца бонус, які у нас маецца. Які маецца у нас гэтыя плюс 5 кілаграмаў. Прыйдзецца яшчэ пачакаць. Ён у нас сёння знікне. Гэта 100%. Праз адсутнасць ежы. Так, а дзе трусіная скура? Няўжо я не пакіну яе тут? Так. Жахі, дзе жахі? Ось тут, мабыць. It's so cold. Та ёпта мать. I'm gonna lay down for a bit. А, толькі вантробы, зашибісь. Зашибісь. Так. Зараз будзем губляць ХП не толькі ад... Ну гэта не з'есцім. Нічога не застаецца. Трэба чакаць. Губляем бонус. А завіруха кажа, ці нахуй. Ці нахуй я не скончуся. Рабі, што хочаш. Другі дзень запар. Так. Што ты ледзь варушышся, дзеўчына. I can barely walk with this much gear. Так, учора накаркаў. Сэнсе накаркаў. Падаецца, я ж нічога такога не казаў. Бяжым адсюль. Праз завіруху. Праз усё. Дякую Богу, тут дарогі маюцца, то павінна прайсці па гэтых дарогах, не згубіцца. Але гэта, вядома, ганебна, ну як так можна? Быў ужо ж дзень, былі ж сотні гэтай завірухі, на што другі дзень рабіць? Ж нават гадзіны не прайшло, як яна зноў пачалася. Дрэнна надвор'я, ой, не тое слово. It's so cold and warm.
Давай, шевели свою дупою, малая. Ты ніби выжить не хочешь. Тут ще кепска, што няма ніякага вогнішча, дзе распаліць. Адзінае было толькі магчымасць у той хаціне, дзе мы былі зараз, каля бункеру. Вось, бо ні на аэрадроме, ні так, ні ў ангары няма проста месца пад гэтае, каб можна было гэтую бульбу сапсаваную паспрабаваць прыгатаваць. Віктор, чэсць, чэсць. Не очень видеть. Так. Мы ще навіть до скрижування не добігли, а там ще від скрижування добре так істи. Так, паузим. О, заебись, зараз утвар він буде змуть мне. Не, коли ласка, не змою твар, да, я поверну. Ой, холера, як же ж довго туди йти. Згубим, да, холера ХП, а поки ми будемо голодні, ми не зможемо відновляти своє здоров'я. Навіть коли спим. Так, усё. Бегче не можна. Тяговитости не хапаем. Так, во, нарешті. Скрижування, і тут ще йти доволі довго. Баюся, што нават калі б мы зайшлі ў ангар падчас завірухі, паелі б тыя дзве бляшанкі кукурузы і выйшлі сюды, ўсё роўна не хапіла нам гэтых калорыяў, каб выцягнуць. Нічога, мы дойдзем да загадкавага возера ці да разбуранай чыгункі, і там сабе ўсё адновім. І бонус гэты, і гэтак далей. І разжывем. Вітанашкі шалёны. Зігзаг, вітанашкі. Усё адновім. Галоўнае толькі адсюль выйсці, бо тут лакацыя такая гаўняная. Гэта аэрадром. Ён заўсёды такі. Горш за яго, мабыць, вось толькі была абсерваторыя насамрэч, бо там часцей завірухі бываюць. Але тут таксама вельмі часта.
Може спинісся вже, ні? Мяркую, все ж таки треба буде скинути вуголь тут. Не увесь, хоча б частку. Так, ось поворот подається так. Бо я, звичайно, тут скорочаю ось так. Я так довго, до речі, ще ніколи не гуляв під час завірухи. Мені подається, вся одежа моя зараз, воно буде мокре наскрозь. Так, ось уваход. Пам'ятаю, що там було 2 труси. Коли б завіруха скончилася, то можна хоча б було попалявати їх, але пакуль на гэта не падобна. Так, тут вода йо, вуголь нават йо, Валера. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Так, вантроби йо. І все пусто, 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 пусто. Во, бачите, дві скури труса маються. Як ми там почуваємося? Вечір. Вечір добре. День ремонт. Давай. Так, 80%. Давай ще раз відремонтуємося. Буде 100. Добре. Промокши просто наскрозь. Бачите, гэта уже вонковий слой. І гэты так само промокли. Подається, давай скинем, каб яно сохло. І гэта. Лягаем спать. Так, я спадзяюся, треба паглядзець, як мы тут згубім хп падчас, ну ці не згубім. Ось, можа быць так, 4 гадзіны тыпу мы адхіляемся, альбо... Не, яно полезло ўніз, я бачу, хп ад голаду. Так, яно паўзе ўніз. І завіруха не канчаецца. И завируха не кончается. Так, ну что, пьем горбату? Ну хотя бы на 100 калорий на подыме. Так. Хотя бы крыху там обновится здоровье, а не полезет вниз. И типу стихло. Зяння почалося. Wonder if I can drop any of this gear. Так, усё. Так, а можна вось гэтыя рэчы носіць? Ще одну не поднес, так. Такая колбасочка. Dying from starvation. Где моя подкладка ще одна? Эть? О, нашел. Так, готово. Там зянне паўночнае, ну але мы павінны дабегчы, я мяркую.
Все, бежим отсюда. Зато будзе асвятляць нам шлях. Мы зараз дабяжым да гэтага бляха, да пераходнай лакацыі, да дэпо. Калі раптам сустрэнем якога труса, то трэба будзе яго залутаць. А меншыка у нас няма. Так, які план? Паколькі мы завершылі Lost Horizon, то адпаведна мы зараз сыходзім з гэтай ні халеры, ні добрасуседскай лакацыі, ні добразычлівай лакацыі. Тым больш, што вецер яшчэ падзьмувае, ну хп мы згубім шмат. На мой вялікі жаль. Каб ветру не было б лягчэй. Але ўжо як ён. Там у нас на шляху будзе пячора, там можна будзе сагрэцца. My fingers feel numb. Так, цепло скончылася. I've never felt so cold in my life. Там у пячоры напарым сабе гарбаткі, каб сагрэцца. Оставім вадзіцца, ляжам, паспім гадзінку. Потым возьмем паходні, ды пойдзем з паходняй. Я вельмі спадзяюся толькі, што ніякай завірухі не будзе. Краявіды прыгожыя, курва, але ж небяспечныя. Оля, які блакіт. Калі я добра памятаю, недзе пераход будзе тут. Не пераход у сэнсе, а пячора. Я вось не памятаю, ці яна была да бервяна гэтага, ці пасля. Ось ніби проход.
Ни холеры не бачу. Что такое с лихтаром? О, теплая частка. Давай-ка мы не так зробим, давай-ка мы вот так зробим. Запальвай. Так, додаем вуголю 2 кавалки. Это мы хаваем. Блять, ну як так можливо, що ми освітляємо печору вогнищем, ні холера не бачимо навколо. Абсолютно. Хвилинку, може гэта в окно мне перешкаджає. Не, ни холеры, ни в окно. Так, размещаем. Сюди готуем. Давай эту горбатку. Ставим воду. Так, ось так лепше. Лепше, бачно, добре. А, во, вогнище, ёб твою мать. І тут ще трусиные скури лежать у нас. І вода есть, добре. Выпиваем. Ой, не подобаються мені ті гуки, які я чую. Я проебал и воду, и вогнище на 4 годины легче. Так, котелок добро подняли. Это разломали. Взять угольчик. Как был. If I don't get some food soon. Так, ці не потрібні спори. Ну, потрібні. Куди ж без їх? Так, ведаете что? Треба все ж таки розпалитися. Стоп, як там на дворі може? Може ми можемо взяти не запалку. Шиковно. Навіть запалку не стратим, добре. Come on, little fire. I can barely walk with this much gear. Ходімо, тепло, ходімо. Зараз гарбатки вип'ємо. І возьмемо походню, да і пойдемо собі. Ой, так. Скончились галинки. Come on, little fire. Come on. Блять, ёб твою налево. Ай. Заместо того, как закинуть в уголь, бляха, достал гэты походню.
Come on, little fire. Додать уголь. Переопрацовать. Так, тебе. Все, 3 літри, ні. 3 літри за шмат. Не треба мені стільки. «26». Я его забираю. Там нечто знуку, все белое. This pack is getting too heavy to carry. На знуку чекає завіруха, там 100%. Ты только погляди на гэта, 3-й дзень. Ой, 3-й дзень запар, ачмурець. Так, 40 кілограм трэба вось гэта кинуть на уваходзе. Трэба сыходзіць. Шикоўна. Шикоўна гульня, лепшая. Што можна было яшчэ паждаць? Толькі чарговую завіруху. Так. Могу бегчь? Могу. Да, ни ежи, не упаляваць и просто бегче, просто бегче. Як там было в гэтым мімасіку? Бяжы, Форест, бяжы. Тут цябе нічога не чакаем. Толькі смерць і пакуты. Так, так, так. Ну хаця б якога труса, ну. Бо ж зараз ужо ўсё. Літаральна, вось там ХП засталося траціна. А мы зараз будем актыўна губляць гэтае ХП праз ветер і праз голад. Няма дзе схавацца, наколькі я памятаю. Немагчыма падціснуцца пад які-небудзь бок. Шкада яшчэ толькі таго, што ў дэпо, наколькі я памятаю, таксама ежы няма. І гэта будзе зусім сувора. Бо нам трэба будзе, мяркуе, што пайсці да тунэлі, а ў тунэлі, падаецца, толькі там былі рыбіны, якія мы пакідалі, калі ішлі з валокаю.
У пячоры там было 2 труса, але ж яны не рэснуцца, дзякуючы за вірусі. Дзякуючы ў двухкоссі, вядома. Вось тут звычайна трусы былі каля гэтых дрэў. Давай, малая, давай, бяжым. Ой, шпрыцоў няма, каб уратавацца. Блядь, што ты будзеш рабіць, га? Вельмі напружвае мяне гэта ўсё. Все, саграванне мінус. Хоць бы рагозіну нейкую знайсці, слухайце. Хоць бы што знайсці. Бо мы ўжо, сотні не елі нічога. Ось тут 2 труса павінна было быць. Пакуль што ў галаве ў мяне адзінае ратаванне. Гэта дабегчы да нашага будыначка, да дэпо, гарбаткамі адхіляцца. У сэнсе падагрэцца, яны ж кожная дае 100 калорый. Адна гарбата. Вось. І такім чынам дабегчы да тунелю. Лягаць спаць не варта. Скінем увесь вугаль, падаецца, у дэпо, каб нам было крыху лягчэй. Тая, ўжо чвэрць. Ўжо чвэрць. Кепская наша справа. Кепская. І тут ще ісці даволі далёка. Так, увесь час супраць ветра, увесь час супраць ветру. Ніякай літасці ў цябе гульня. Гэта што, па меркаванні гульні я павінен быў з сабою цягаць зараз як найменей 8000 калорый. А 8000 калорый гэта 8 кілаграм мяса мядзвежага. 8 кавалачкаў. Каб вось перажыць гэтыя 3 дні завірухі. Я штось сабе гэта слаба уяўляю. Так, усё, бегчы не магу, бо стомлены. Мы уже недзе побач.
Потому что вось пачаліся гэтыя бетонныя штукі. І вые, і вые, і вые, і не спыняецца аніяк. Так, ось будинок. Так, ці мы штосьці тут пакідалі? Так, гэта ўсё добра. Давай мы паскідаем. Ежа была? Не, ніякай ежы не было. God, yeah, freezing. Комень распаліць. Так, будзем гатаваць сабе гарбатку. Яна, на жаль, толькі ў нас па сотцы мае. Так, гэта мы згасім. Нам можа спатрэбіцца. Так, добра. Ось 200 калорый мы сабе паклалі. Так, неяк пражывем. — 200 калорый, цікава. Ну гэта на 4 гадзіны не хопіць мне, каб аднавіць хп. Давайте, ведаеце. То есть, каб яна выпіла зараз яшчэ гэтыя 2 кубачкі, 400, то можна было б легче спаць на 4 гадзіны. Я так думаю. Аднавіць хп і бегчы далей. Можа быць, і завіруха б скончылася, хто яе ведае. Яна не хоча піць. Тое, што не атрымалася, насамрэч, па херу. Так, гадзіна, не гадзіна. Я паставіў вадом. Так. Гэта каб аднавіць хп сабе. Час сну, лепш аднаўляемся. Вось. Крышачку, зусім крышачку абнавілі. Так, я разумею, што ты тут пакутуеш. Так, а бульбіну прыгатаваць я магу? Давай яшчэ раз мы. Ой, блядь, ну гэта я за палкамі. Прыдурачна. Бульбіну я пакласці магу. Вугаля тут нема, таму мы гэты вугаль тут і пакінем. Толькі куды яго тут пакласці? Ну так, так будзе. — 36 хвілін. Хаця б крыху калорый, слухайце.
Выдатна. Так, у нас саграванне ёсць, ад бульбы, падаецца, ёсць. Усё, бяжам далей. Вугаль мы скинули, нас краху маецца. Мы яшчэ жывыя болей-меней, меней, чым болей. 35. Але трэба ісці. Чи вось нават бегчым. Трэба дабегчы да туннелю, дзе ў нас рыба ляжыць. Я памятаю, што мы кідалі там рыбу ўсё ж такі. Калі раптам не, то трэба будзе бегчы ажно да дэпо, гэтага ремонтнага дэпо. Сагрэцца і бегчы. Did I say I hate being cold? Because I really do. Вядома. Нам трэба як найменей губляць тэмпературу падчас вось завірухі гэтай. То бок ад цёплага месца да цёплага месца бегчы. Але гэта ўражвае. Трэці дзень запар завіруха. 3 дні проста не адпускаць. Трэба было забегчы ў пячору там. Так, можна ось так. Ось так. Мяркую, што мы тут можам сабе хаця б гарбаты зрабіць. І што у нас так мало хп? Так, ну гэта бляха ганьба. Так, гэта ганьба, таму што нам по-любому трэба будзе спаць, вугалем сабе падгравацца. Так. Дадаем. Так, кладу
Так. Так. Ще не шмат. I could eat anything right now. Скільки води? 3 літри, добре. Зараз ми приготуємо собі ще запас нейкі гарбати. Тут можна було так, ночь, амаль что ночь. Мы подымем. Так, апошні кавалочек. Мы лягаем спать на 4 гадзіны. Вельмі спадзяюся, што мы адновім хп сваё. Мы аднавілі хп. Так. Зараз мы сабе яшчэ падымем крыху. Температурку. Калорий, каб дабегчы. Я наколькі памятаю, хаця пара кавалкаў мяса, але заставалася на нашым дэпо. Раптам, калі мы на рэйках не знойдзем. Тыя кавалкі рыбы, якія мы сабе кідалі. Так. Пошні. Давай. І ти. О, хай ти. Так, я ж нам поднес усё, что треба, правда? Так, дзякуй Богу, ветру я не чую, каб ён быў. Павінна бяспечна дабрацца. Адзінае, што небяспечна, гэта хутчэй за ўсё воўк, які тут быў у нас. Мы яго знішчалі, але ён павінен быў адрадзіцца ўжо, і падчас паўночнага ззяння ён будзе люты. Але калі ён будзе, мы, магчыма, яго сабе прыгатуем. Тым больш, што кавалачак вугалю яшчэ адзін знайшлі. I'm starving. Так, пробягаем. Тут былі трусы. Ці мы іх сустрэнем, гэтых трусаў?
Трусов нема. Так, а оленя не было тут у нас. Будь-якого. Загрызенага волком. Тут древнина. А тут что? Тут можем сыграться краху. И, на жаль, ніякой ежи. Давай выпьем. Хотя бы 100 калорий себе обновим. Все, ходим. Так, драпежника не мам. Зараз думаем. Бегче до рыбы. Мяркую, што лепш бегче да рыбы, чым спадзявацца на тое, што зарысаюцца трусы ўнізе. То бок яшчэ была магчымасць пайсці ўніз па пячоры. Бо там былі два тросы, і там рэсаўся воўк часам. Але я не вельмі ўпэўнены, што гэта спрацуе зараз. Кромкачы недзе равуць. А над кім яны равуць? Цікава, што ўначы кромкачы не спяць. Равуць, вось гэта дзіўна. Так. Наши 100 калорий амаль зніклі. Ведаеце што? Ось так зроблю. Зайду ў пячоры, распалім вогнішча, падагрэем сабе гарбатку. Вось з разаргатыя плюс яшчэ 100 калорыяў дадаўшы. Пойдзем далей. Man, this pack is getting kind of heavy. Так. Ну ежы, бляха, крытычна нема. Come on, little fire. Come on.
Так, усё потеплевшее. Когда что мы не можем спыниться, как поспать, обновить себе. Бо у нас пріоритет по ежі. Каб у нас хп не зменшалося, курва, ветер. Ветер мне зусім не на руку. Давай бежим. Што ще нам застаецца? Толькі бегчы. I'm not sure I can carry much more. Ось мост. Нам у той тунель. Давай, родненькая, давай. Треба добегчы. Захаваўшы паходню. Жада пажадана, бо запалак у нас мало. Так, зараз мы добяжым, ще пап'ем гарбаты кубачок. Так, пі. Добре. Штосьці ён. Так, трэба шукаць рыбу. Яна тут мусіла быць на рэйках. Можа не тут дакладна, але на рэйках дакладна. Просто там нічога не будзе. Вось як важна рабіць прыпасы ежы. Зайшоў на лакацыю, зрабіў прыпасы ежы і вады. Пайшоў далей. А не так, як я гэта раблю. Бо як толькі гульня... Чакай. Лічыш, што табе трэба ускладніць жыццё, і яе вельмі лёгка гэта атрымліваецца. Пусты. Так, недзе там каля вагонаў, падаецца, павінна быць гэтая рыба. Добра, што асвятленне працуе пакуль паўночнае ззянне. То ўсе бачна далёка. Фух, дзякуй Богу. Дзякуй Богу. Barely walk with this much gear. Ведаеце, што я нават не пайду далей, бо паўночнае ззянне можа справакаваць драпежнікаў. А гэтыя тры рыбіны мяне ўратавалі. Хадзем, ляжам у кабінеце, будзем спаць. Да ранку, да абеду, колькі нам трэба. Вода ё. Все будзе добра, карацей ужо. Все тут тёпленько. Уратаваліся. Амаль ратаваліся, нам трэба дайсці толькі зараз да чыгуначнага
і гэтай майстэрні, рамонтнай майстэрні. Дзе ў нас была база, вось там пачаць паляваць, там пачаць усё выносіць, бо нам трэба соль перанесці, нам трэба шмат што зрабіць з такіх гаспадарчых актыўнасцяў. Так, ем 2,61, цудоўна. Все, лягаем спаць, 7 гадзін. Хіляемся. Шкада, што няма бонусу, праз што голад нас просто змарудзіў ушчэнт. Але тым не менш. Так, якая там пара, гадзіна? Гадзіна дня, мы амаль што адпачыўшыя. Ну, можна будзе ісці, дарэчы. Давай падымем. Што я хацеў бы зрабіць зараз, гэта паходні перапрацаваць. Так, на галінкі. То бок мы зараз пойдзем, выйдзем, там будзе бачна ў нас надвор'е, якое-сякое. Адпаведна. А адкуль у мяне там паходні 21%? Я браў, што? Неяк дзіўнавата, правда? Што я такое браў? На тонкага, але тыпу ўдалося выжыць. 9 стрэл. Так, 9 стрэл. 3 толькі гэтыя, было 25, то бок мы палову страцілі. Пакуль шлі сюды, на тую лакацыю. Так, секунду. Вось так, ще давай. 1600, вось гэта. Там бок у нас там ще кавалачак застаўся, мяркую. Паціху будзем хіляцца. Вось, хадзем на чыгуначную станцыю, майстэрню. Тое, што там у нас у кішэні, гэта, вядома, не вельмі добра, праз тое, што драпежнікі адрэагуюць, але ў дзень мы павінны іх заўважыць здалёку. Нягледзячы на гэтае. На гэтую небяспеку. Так. Налі больш-менш светлая. Але я ўпэўнены, што на струме вам цяжка бачыць. Все цёмнае. Да. Все ж таки шлях праз пячору быў бы лягчэйшы ў плане здароўя. Ну, нават, напэўна, ўжо бонус бы мелі, плюс 5. Ну, але ёсць як ёсць. Што гэта, Лёха, ты адзначу, гэта кліпчык, што ўсе на месцы зрабіў? Ну, нарэшце, 3 дні завірухі, і нарэшце стала спакойна. Гледзячы на асяроддзе, то можна сказаць, што ніякага ветрыку нават няма. Павінна ўсё быць добра. Так, ну зараз дойдзем, будзем думаць над планамі, што будзем рабіць, як будзем рабіць, калі будзем рабіць па гэтай гульні, таму што асноўную кампанію мы зрабілі, новых задач тут уже не будзе. Адзіныя задачы, якія ў нас будуць, гэта камунікацыя з яхтсменам, гандляром мясцовым, то бок калі будзем з ім працаваць, то асноўныя нашыя будуць лакацыі, гэта, наколькі памятаю, бухта. Так, і тут з правага боку абыходзіць. Вось, ну, дарэчы, мы ў тыя лакацыі не заходзілі абсалютна, апроч кансервнага завода. То бок ні гэтую, ні бухту, ні ўзбярэжжа разбурана шашу. Мы нічога такога яшчэ не луталі. Бач, тэмпература паўзе ўніз. Так, таму што стала халадно. Так, глядзім ва ўсе вочы, таму што ў нас у кішэнях ежа. Нам лепш за яе занесці туды на базу. Так, ваўка тут няма.
Бо ён часам з'яўляецца тут. Ви ж памятаеце, я спадзяюся. Так. Надвор'е цёплае, слухайце, вось гэта дзіўна. Ой, як можна зараз лёгка ўздыхнуць, праз тое, што мы выйшлі з гэтага аэрадрому. Бо натуральна нас гульня спрабавала забіць. І яе ледзь не гэта атрымалася. Так, тут... Так, драпежніка няма. Ще можа адтуль прыйсці на пах рыбы, якая у нас у кішэні ляжыць. Та што ты робіш, пятка? Так. Одна рыбина у меня только. Хаваўся, бляха, за локомотивом. За цягніком. Так, тут мы павінны зверху раптам што ўбачыць ваўка. Jeez, this is cold. Так. Крышечку замерзли, але ХП дастаткова будзе, каб дабегчы яшчэ. Трэба прайсцісь вось так. Пакуль што ціха. Так, ну все, больш-менш. Больш-менш. Давай подбежим. Что по еже у нас тут засталося? Тут все пусто. Ганяем сюди. This pack is getting kind of heavy. Так, воды колькі там? Літраў 8 ён. Сабе можна будзе зрабіць зараз яшчэ стрэлкі. Так, а з гэтага боку ёсць ежа. 3 кавалкі, добра. Ну все. 4 кавалкі. Пакуль тут захаваемся. Так, што мы маем? 12 гадзіна дня. Значыцца, давай думаць наконт таго, што мы можам зрабіць, пакуль мы знаходзімся тут. Так, ножовка, сякера, ось гэты набор. Так, нам трэба, па-першае... Слухайце, нагавіцы можна дарабіць. О, дарэчы, нам ж трэба гэтую зрабіць. Як яна назовецца? Адрамантавацца, во. Адрамантавацца, бачыце, у нас 62 і боты. 2 скуры патрэбна нам. Каб адрамантавацца. Во. Так што прапануем. Так, першае, вось гэтае мы возім з сабой. Каб у нас былі ўсе інструменты. Так, сюды. Ці ёсць у нас тут аленья скура. Новага нічога не сохне. Not sure I can carry much more. О, бульбачка ляжыць. Так, а тут... 6, падаецца, ага. Гэта я зараз пакажу, дзеля чаго раблю. Адная, другая. І колькі там трэба цікава? Давай, 2, гэтыя 4. Так, як мы пачуваемся? Няблага, рамонт. Давай спачатку рамонт. Гадзіна 16. Уперад.
Ёсць, не сапсавала дзяўчына, малайчына. Нагавіцы. Як мы там жывыя. Что тут пропустил? Выживаем, выживаем. Так, 62. Ремонт. Живем, живем. Так, о, добре. Это у нас сапсаваўся инструмент. Для шитва. Так, ще один йо. Так, и что мы маем? По температуре мы маем плюс 32. Рэч, трэба пальчатки гэтыя, якія мы з сабой цягаем, мабыць, все ж таки скінуць. Бо мы ж не гумовая, правда? Кошки гэта кілаграм ажно. Кошки мне спатрэбяцца, ведаеце, дзе? Так, тыкульныя пальчатки. Я мяркую, што нашу наступную кропку цікавасці трэба знайсці у золотаздабываючай шахце, якая знаходзіцца на попельным каньёне. Так што трэба нам ісці на попельны каньён, каб знайсці там сабе заплечнік базавы. А не вось гэты. Гэта не базавы, калі што заплечнік. Я пра гэта кажу, гэта тое, што мы зрабілі самі з лосіны скуры. А там знаходзіцца заплечнік, які кладзецца проста нам, не ведаю, пад скуру. Дае таксама 5 кілаграмаў. Так, гэта не выжыванне, гэта пакуты жанчыны. Ну крыху ё. Дарэчы, вось гэта я возьму ўсё ж таки з сабой. Пояс гэты я не ўпэўнена, што ён мне ўвогуле патрэбны. Таму што часам я секіру ўвогуле не карыстаюся. І лепш пакінуць дзе-небудзь, а не носіць з сабой. Так, інструменты. Хадзем, мы зараз яшчэ зробім сабе стрэлы. Ёсць такое адчуванне, нам нібы патрэбны яшчэ адзін лук. Так, сюды хадзі. Вось гэта перакідваем. Гэта трэба скінуць туды. Так, чаму нам патрэбны лук? Таму што гэта ўжо 46%. Нам літаральна яго 25 стрэлаў і ўжо будзем хвалявацца, ці ён зламаецца, ці не зламаецца. Так, ліхтар таксама гэта трэба будзе замяніць. На чырвоны знайсці. Так, усё астатняе добра, дзе наша сякера, дарэчы. 59%, а гэта 65. І ў нас два брускі яшчэ ё. То бок мы пратрымаемся з гэтымі інструментамі, няблага. Так, знайсці б яшчэ чырвоныя інструменты, было б добра. Так, перадаць усё і адзін гэты, ага. Добра. Так. Стрэлы і вырабляць. Не леску, драўка стрэлы, чакай, я не ўзяў бярозкі. Дзве як найменей. Во, драўка стрэлы, толькі вось гэтым лепш. І мне трэба 6 стрэл. Ці колькі у мяне там было, дарэчы, наканечнікаў. Ага. 7 наконечников, дарэчы. Што па стрэлах, калі мы так паглядзім, штосьці зламаць можна, не можна. На 100% стрэлы засталіся. Добра. Давай тады мы возьмем яшчэ адную і зробім усё ж такі яе. Папілім. І зараз будем вырабляць стрэлы простыя. По одной, по две, по две. До цемры пакуль што. Як мы там? Ще одну зробім. Добре, поспела.
недзе тут вода была. Так, можа ўначы, дарэчы, будзе і паўночнае ззянне, то мы папрацуем яшчэ ўначы. А пакуль кладземся спаць. Давай на 5 гадзін. Хай будзе 5. Во. Прачынайся, прачынайся. Ось так, лайчынка. Дарэчы, 3 дзень запар паўночнае ззянне. Цікава, цікава. Гульня падкідвае тут. Трэба за не забыцца яшчэ пайсці паесці крыхом. Так. Ну давай 2 пакуль што. I could eat a horse. Мгм. Seem like so many horses. Так, не хочу тут нічога. Наступіць, трэба пайсці ўзяць кавалачкі мяса, паесці. Так. І легче спаць на 2 гадзінкі, мабыць. I wonder if I can drop any of this gear. Так, ну а заўтра выправіцца на паляванне. Бо нам патрэбная і ежа, нам патрэбна і скура, асабліва медвежа. Так, давай. 4, каб КПшка аднавілася. Шикарно. Так, ну и там ветер нейкі непрыемны. Чую. Так, колькі мы страл зрабілі? 6? Болей. Наконечник только 1 застаўся, значится 1. Усё, выдатна. Так, гэтае мы скідаем. Дзе наш лук? 15 стрэл. Вось гэтых стрэл нам хопіць літаральна на ўсю гульню. Man, this pack is Можна, не боячыся, хадзіць па ўсіх лакацыях, апроч тых божах, на якія абсерваторыі. А у абсерваторыю мы зойдзем толькі ў тым выпадку, калі нам трэба будзе рабіць картографа, бо там трэба замалёўваць тэрыторыі ўсе, усю мапу, усе гэтыя адметныя кропкі. Гэта, я мяркую, будзе нашым апошнім дасягненнем, якое мы будзем рабіць у гэтай гульні. Так, паўтаруся, што тут мы... Што мы? Нам трэба ўпаляваць толькі зараз? Угу. Так, добрая нагода, каб пайсці на паляванне, гэта завіруха. Колькі мы без яе былі? 1 дзень? Да і тое, мабыць, не цэлы дзень, правда? Ноч там была. Ну так, 1 дзень быў, па сутнасці. На 4. Ну сёння нейкі гэты дзень завірух. Тут пытанняў няма на гэты конт. Добра. Давай глядзець наступнае. Як я казаў, у нас ёсць вялікая колькасць дасягненняў у гэтай гульні, адно з якіх гэта пражыць 1000 дзён, то бок, як сябе пазабавіць на гэты конт. Чым тут займацца? Літаральна тым, што выконваць гэтае дасягненне ў Steam. Мы зараз 212 дзень маем.
Лёха ўсё перажывае. Не перажывай. Всё будзе добра. Так, нам засталося 788. Так, зусім нічога. Што можна з гэтага, дарэчы, зрабіць далей? Трансмітары ўсе аднавіць, вядома. Нататкі ўсе пазнаходзіць. Паштоўкі гэта не памятаю толькі дзе яны. Ну, на лакацыях недзе ляжаць. Спогады, правда, аж буферныя ўспаміны гэтыя, дарэчы, трэба было ў камп'ютар паглядзець, можа, паглядзелі бы. Мы яшчэ не ўсе месцы адведалі, нават не траціну, меней за траціну месц на гэтай гульні мы адведалі. 155 стрымоў, ёбушкі-варобушкі. Плюс-мінус недзе так і будзем. Рэцэпты, вось, трэба будзе кулінарыяй заняцца. Але я кажу, што нам трэба спачатку пайсці вось сюды. Во, попельны каньён. То бок, мы зараз на разбітай чыгунцы праз загадкавае возера і ўцешную даліну ідзем да воўчай гары, а адтуль на попельны каньён. Там ёсць пячора, дзе здабывалі золата. І ў гэтай пячоры ёсць заплечнікі, які нам патрэбны. 5 кілаграмаў, то бок. Гэта будзе даволі доўгая вандроўка. Вось. Мы будзем праходзіць праз лакацыі, дзе мы збяром сабе бярозавую кару. Так, памятаеце, гэта ў нас вось тут будзе на самотнай дрыгве гэтай багне. Потым мы пройдзем сюды на загадкавае возера, зойдзем сюды, каля цясніны. З загадкавага возера на ўцешную даліну пераход гэта дзе? Дайце ўзгадаць. Бляха. На ўцешную даліну. Гэта ў нас праз гэс трэба ісці. Так. Так, праз гэс. То бок мы выходзім з самотнай дрыгвы, пераходзім усю лакацыю наскрозь з загадкавае возера. Там у нас ёсць збор кары, ідзем на ўцешную даліну. Ва ўцешнай даліне мы таксама збіраем бярозавую кару, пераходзім ва ўчыну гару. Там у нас нічога нема такога, апроч вялікай колькасці драпежнікаў. І вось попельны каньён. Вось попельны каньён я мапу не памятаю, так насамрэч, бо я быў там вельмі даўно. Вельмі даўно. Але мяркую, што ўзгадаю. Памятаю, што калі ты спускаешся да шахты, там быў шлях пехатою да выйсця да вучанай гары. І ўсё гэта было няблага. Так, гэта дзесьці каля Пінска. Гэта вось гэтая каля Пінска самотная багна. Вось тут павінен быць недзе, ведаеш, на паўночным усходзе Пінск. Вось тут пачынаецца гэтая палеская дрыгва. Так, добра, гучыць як план. Што мы будзем рабіць? Давайте я паспрабую зараз на трансляцыі менавіта перакінуць нас на Steam. На Steam. Чакайце, дзе яно? І лайбрарыя акурат адкрыю зараз дасягнення лонгдарка. Во. І на літаральна хвіліначку вось так зраблю. Бачна, я бачу, што вы бачыце. Вось, таму пацыфістам я зрабіў гэта даўно, ўжо 25 дзён нікога не забіўшы, гэта на невысокай складанасці ўсё робіцца. Рюдзігера, вось мы толькі зрабілі 0,6%. Слухайце, не так уже і багата людзей робіць гэтае дасягненне, што мяне дзівіць насамрэч. Чаму? Цікава. Хто яго ведае, га? Так, Silent Hunter я уже не памятаю. Першы 50 дзён. Ну гэта зноўку на нізкай складанасці робіцца. Гэта не тое. Так, Конец зямлі 08. Ужо прайшлі паладзін. Так, мы прайшлі Lost Horizon. Мы зараз плануем, што я планую зараз, што будзем рабіць у наступных стрымах. Вось. Прынамсі, ужо ёсць адна цэль, гэта дайсці да попельнага каньёна на наступны стрым. Так, Quick Draw. Kill. Гэта у нас забіць 10 з дапамогай стрэл. 10 курпікаў.
Так, ну такіх больш рэдкіх у мяне дасягненняў атрыманых няма хіба што. 4%, 1,7, 4,2, 20, дзесь палову ўвогуле. Збіраю гэтых. Так, добра. О, можна ўпаляваць труса каменьчыкам з адлегласці 25 метраў. Ну, гэта мы будзем нармалёва так забаўляцца. Пра гэта я казаў, дарэчы, прынамсі да вас 2 стрымы таму наконт вопраткі, што нам трэба на 100%, то бок прыйдзецца нам рабіць нейкую базу, дзе будзе ўсе скуры абсалютна. Мне падаецца, вось гэтая база падыходзіць добра і на гэтым загадкавым возеры таксама падыходзіць добра, каб на 100% адрамантавацца і ўсё гэта на сябе нацягнуць. То бок там можна і курпікаў упаляваць, каб сабе гэтыя падкладкі аднавіць на 100%, тканіну там таксама хапае, аленяў хапае, лось можа быць, хаця лось не патрэбны там, дарэчы, там патрэбны медведь, ажно нават 2 медведя, 2 медвежыя скуры. Так, паспаць у медвежым спальніку. Пакуль мы будзем апранутыя у паліто з ваўчынай скуры, боты з аленя, яны у нас ёсць, і пальчаткі з труса. Гэтыя 2 ёсць, нам трэба будзе толькі пашыць паліто з ваўчынай скуры і медвежай скуры зрабіць сабе яшчэ спальнік. Нам падаецца 2 скуры патрэбна. Да Раліфа зайшоў там нейкі хлопец, Ілья Гродна выйграў ключык на гульню, калі ўбачыце ў чаце, нагадайце яму. Добра, калі не забудуся. Так, то бок вось гэта цікавае, дарэчы. Цікавае дасягненне, трэба будзе падумаць. Так, 25 дзён пражыць, поўных дзён, толькі спатрабляючы калорыі з раслін, wild plants and animals. О, ты паглядзі, гэта нам нельга было есці. Ну, гэта будзе ў нас наперадзе па-любому, таму што гэтая ежа, якую мы лутаем, яна ж канчаецца, у любым выпадку не аднаўляецца. То бок за 1000 дзён знойдзецца 25 дзён, дзе мы пражывем без выкарыстання ежы, зробленай на заводах. Яго ўжо іншы нік. Вось такі. Якія хітрыя. Ты паглядзі, бляха. Яўрэйская спадчына жыве, не памірае. Так, во, таксама цікава падтрымліваць вогнішча 3 дні. Гэта патрэбна прыблізна 30-35 вугаллю. Як не, нават болей, слухайце, 3 дні. Колькі гэта гадзін? 48 гэта 2 сотні? 72. Так, 72 гадзіны на працягу гэтых 72 гадзін вогнішча не павінна гаснуць. Чакай. 10 гадзін гэта прыблізна 6-7 кавалачкаў вугалю. 7 на 7, 40, слухайце, 50 кавалкаў вугалю трэба. Ну, цікавае дасягненне. Цікавае, трэба будзе нармалёва так папацець, каб столькі паліва для вогнішча знайсці. Так, Exploration Game. Visit every interior location in both Mystery Lake and Coastal Highways in game. Задведаць кожны дом падчас адной гульні. Ну, вядома, мы гэтае зробім, я так разумею. Таму што на аэрадроме мы не адведалі дамы, дарэчы, і на абсерваторыю мы не адведалі адзін дом. Трэба будзе ўсё роўна вяртацца падчас. Дрымер, вітанкі. Савецкімі зэдлікамі трэба тапіць вогнішча. Ну, ёсць такое, так. Мне падаецца, ўсё савецкае добра гарыць. Трэба ўсім паліць. І шафамі, і зэдлікамі, і лавамі. Абсалютна ўсім. Дарэчы, Машнінскі будзе ў выходныя глядзець фільм «Купала», так што прыходзьце, слухай, кавалак паладзін, каб быў час, абавязкова пагляджу. У Машнінскага. Ой, Old School, вітанкі. Даўно не бачу цябе. Так, вітанашкі. Так, Complete Every Challenge. О, а вось гэтае дасягненне, слухайце. Гэтае дасягненне. Гэта ж чэлленджы яшчэ ёсць у гульні. Гэта асобныя гульні, якія загостраныя менавіта пад тое, каб у нейкіх умовах, абставінах іх выканаць.
Не абавязкова гэта рабіць падчас гульні у выжывачы. Вось, ну, карацей, цікавае, вось гэтае цікавае. Павінен займацца хуйной замест прагляду стрымоў, на жаль. Ну, вучоба яна такая. Тут нічога. Мне сёння, бляха, даклалі, звязалася са мною настаўніца гэтая выхаваўча, класуха, карацей, па-нашаму, майго старэйшага. Тот, выбачаюся, казліна, прапусціў 38 заняткаў. Сука, 38 заняткаў, блядь, за мінулы семестр. Вы уяўляеце сабе гэтае, блядь? 38. Ах, шалеть, блядь, такой пізды яму там даў у тэлеграме, яшчэ прыйдзе дамой. Таксама выпішу яму. Half-Life некі. Так, Лёха. А табе смешна, Лёха, блядь. А вось мне не смешна. Лайдачына. У мяне неяк 150 праёбана было, нішто са цябе не адлічылі, бо іх адлічаюць за 60. То бок 60 гадзін ты падчас семестру прапускаеш і ўсё да пабачэння. Семестр ён студэнт, ён паладзін, тут у Польшчы троху не так. Студэнтам тут лічаць толькі таго, хто навучаецца ў ВНУ, у вышэйшай установе. Вось, а ён у тэхнікуме вучыцца. Так, дрымер, гэта мой сын праябаў столькі пар. Уяўляеш сабе? 38. Ну, ці гэта калі падзеліць на 2, мабыць, там у іх... Не, у іх не пары, у іх гадзіны. Навучальныя гадзіны. Вось, то бок 38 заняткаў прапусціў. А як сам не прагуліваў? Слухай, Лёха, было такое, так, ведаеш? Я вось запытаўся, было, што я да халеры ў 5 класе прапускаў. Не ведаю чаму. Шчыра кажучы, кампанія была хуёвая, шчыра кажучы. Звязаўся з чалам і паліў нават у той час. Карацей, ён там часам мяне схіляў да таго, каб прагульваць заняткі. Ну, цэлымі днямі. Вось. Але гэта скончылася ўжо напрыканцы. Давай так, не напрыканцы, то бок восень яшчэ 5 класа я так пагуляў. І ўсё. Потым я і паліць перастаў, і кінуў, і неяк з гэтым хлопцам, з якім мы тады тусаваліся, больш не склеілася. Ніколі. Вось, я пераключыўся, і ўжо ў 7 класе я ўжо быў блізкі да выдатніка. Ну, а школу я паспяхова скончыў. Ўжо 4 чацвёркі былі ўсе астатнія выдатныя адзнакі. Вось, пасля школы, якщо б ты жыў у Швайцарыі, то прапісаў яму піздзюліну, а суседзі гэта пабачылі, я ведаю такое, так. Не, я дрымер, я жорсткі чал, я фізічна не вынішчаю, але маральна, блядь, галаву выёбую. Я вось гэтых чалавекаў жудасных, якія, ведаеш, якія кажуць нібы добрыя рэчы, нібы правільныя рэчы, але пасля гэтага ты адчуваеш сабе як гаўно. Вось, карацей, траўма на ўсё жыццё. 38 гэта як 19 пар у Беларусі, так, толькі па аднаму прадмету ці сумарна па ўсіх. Ось, да піздзелі зараз да хаты не прыйдзе. Прыйдзе, куды нахуй дзенецца. Дома камп'ютар стаіць ягоны. Ён яму патрэбны. Так, давайте павернемся да дасягненняў. Так, тады можна было, і стараста быў добры, ставіў мне, што я быў. То бок цябе добра так прыкрывалі, old school. Дык сумарна гэта фігня? Ну не, гэта шмат. Ты што? Я разумею, калі ты на 2 тыдні прапускаеш там 1 занятак, 2 заняткі. Але калі ты, атрымліваецца, колькі увогуле тыдняў у першым семестры, то бок з 1 верасня па 23 снежня. Чакай, гэта у нас 3 месяцы восені і палова месяца, давай, гэтага зімы. Па 4,5. 4,5 на 4,5 гэта 16 тыдняў. То бок ён на тыдзень 2 заняткі прапускаў, разумееш? Кожны тыдзень па 2 заняткі прапускаў. Так, у нас у ВНУ беларускім нават мелі па 51 пропускаў.
Ну, крыцей. Я не ведаю, слухайце, ці гэта можа зараз такое норма, але не. У мяне я калі толькі працаваць пачаў у студэнцтве, пайшоў на працу пасля заняткаў, і я прапускаў вось так па два заняткі, падаецца, гэта было ў сераду. У мяне не атрымлівалася, там былі заняткі падчас працы, вось я збегаў. Але, дзякуючы таму, што я быў чырвонадыпломнікам і навуковыя працы рабіў, пры гэтым яшчэ паспяваў пасля вучобы на працу бегаць, то мне далі, як гэта звалася, я не ведаю, можа хтосьці памятае, тыпу звальнення ад заняткаў. Вось. Тыпу вольнае па гэтае наведванне заняткаў, нешта такое, крыцей. Ты ж таксама чырвонадыпломнік. Кожны тыдзень адну пару. Гэта нішто. Паладзін. Яшчэ адзін лайдак у чаце. Ты паглядзі, ну. Спачуваю. І Лёха яшчэ адзін троль. Не, ну пра троля мы ведалі. Так, чакайце, давайте вяртацца да гульні. Нам трэба спланаваць, што мы будзем рабіць. Падчас таго, як пойдзем да гэтага штосьці зможам зрабіць ці не. Першае дасягненне па днях, дарэчы, вось да 500 мы ідзем. 212 дзён у нас на наступны. Чакай. Бо я тут стаю ў гульні, хлябала раз'явіўшы, яна сабе там гуляецца сама. Трэба паузу зрабіць. Так, craft a full set of 3 fishing lures. Гэта у нас 3 прынады зрабіць. Опа! А вось тут праблема, ведаеце якая? Таму што прынады вось гэтыя робяцца з гільзаў. А ў гэтым складанасці няма магчымасці знайсці будь-якую вагнепальную зброю. І ніякіх гільзаў мы тут не знойдзем. То бок гэтае дасягненне мы можам атрымаць толькі тады, калі пойдзем на іншую складанасць. Зразумела. Энглер. Злавіць 4 розныя рэдкія рыбы. Бурбо, я не ведаю, што такое, золотое вока, чырвоны ірландскі лорд. Божа, рокфіш. Вось гэта мы можам зрабіць. Гэта можна будзе... Гэта, падаецца, ўсё ловіцца на моры. На разбуранай шашы. Вось так вот. Так, goods and services. Achieve the highest trust level with the trader. Ну, гэта нас чакае ўперадзе, гэта так. Down below, enter all 9 prepackaged locations. Гэта мы сделаем. Тут пытання няма. Мы пойдзем па ўсіх лакацыях, усё будзем лутаць. Hotshot. 25 кролікаў, трусікаў. Ага, нам трэба будзе яшчэ зрабіць звычайныя стрэлы лёгкія на вагні і 25 трусаў заваліць імі. Чырвоны ірландскі лорд гучыць як чорны валадар. Ну, амаль што, так, Паладзін. Так, тэстінг меню. Знайсці і прыгатаваць 9 унікальных рэцэптаў. Гэта мы будзем займацца. Вось гэта мне падабаецца задача, таму што гэтыя рэцэпты, яны па ўсёй гульні размеркаваныя, па ўсіх лакацыях трэба яшчэ ў патаемных месцах пазнаходзіць. Памятаю, нешта нават там у сейфах захоўваецца, то бок спачатку ключ знайсці, потым сам сейф знайсці, а потым яшчэ і прыгатаваць. Карацей, вось гэта цікава. Пакуль што знайшлі толькі 5 рэцэптаў увогуле ў гэтай гульні. Гэта ўсё даволі складана, і гэта трэба будзе рабіць, ну, вялікім шэрагам, дарэчы, стрымоў. Кукінг стрымы, карацей, будуць. Так, Broken Body. Survive long enough to receive the final affliction in Misery Mode. Гэта зноўку пакуты трэба запускаць і 42 дні пратрымацца, каб атрымаць гэтае дасягненне. Ну, гэта будзем ужо рабіць пасля гэтага, пасля 1000 дзён. Зрабіць фота, 16, дарэчы, фотак зрабіць на вялікім медведзі. Так, ну добра, пафоткаемся. Колькі у мяне, дарэчы, там было 12 фотак. Трэба будзе ўзяць яшчэ одну гэтую палароідныя здымкі. Кукінг, так, кукінг. Ось гэтыя праграмісты, ведаеце, ну, вывучаюце, калі праграмісты ўжацца, але ёсць людзі вельмі тугія. Вось гэта той самы чалавек. Даволі тугі. Так, яшчэ 19 нейкіх схаваных ачывментаў, божах нам. Ну вось наша галоўная задача на гэтае праходжанне 1000 дзён.
25 пашкоджанні ад пумы. Гэта пиздец, на мой погляд. Гэта трэшак. Нейкі 25 атак. Мы ад адной атакі ледзь не скапыціліся, а тут 25 трэба працягнуць неяк. Шмарэць. Так, 112 гэтых зразумела знайсці на ўсіх кампутарах па ўсім свеце. Вось, і 25 дзён працяга пражыць на... Ой, цікава таксама дасягненне. Трэба ісці да забруджанай зоны, 25 дзён пражыць пад зямлёй у Лэнгстон Майн. Там твои дадзеныя былі? Не, там не было дадзеных. Выдалі стрым потым. Не было дадзеных нічога. Там былі проста абмеркаванні праектаў. То бок там няма што нават выдаляць, проста перапіска. Так. Спадзяюся, я не глядзіць стрым. Не глядзяць. Ну, крацей, вось такія справы. Не так ужо шмат, напэўна, дасягненняў. Вось, але, дарэчы, слухайце, вось, картограф. Вось гэта яшчэ будзе цяжка зрабіць. З гэтым будзе праблема. Гэта трэба будзе, мабыць, рабіць паралельна з усімі. Таму што у нас, глядзіце, у нас ёсць дамы, у нас ёсць вось гэта, яны звязаныя. У любой дом, да якога мы дойдзем, ці хата, якая будзе на мапе, нам трэба будзе яе замаляваць. Так, былі зверху, бачу, у цябе прозвішча на R. Ну так. Дзякуй, што падказаў. Гэта... Далей, што звязанае у нас яшчэ з гэтым? Ну, вядома, гэта 1000 дзён і 500 дзён, гэта звязанае. І... Вось гэта, бля, я не ведаю, як мы будзем рабіць. Гэта, мабыць, трэба ўсё ж такі на іншую складанасць пераходзіць. Бо памятаеце, калі нас пума атакавала на кансервным заводзе, мы 3 дні крывелі. Калі нам трэба перажыць 25 атак, будзем крывіць колькі? 75 дзён. Гэта як? Гэта колькі ж павязак трэба на сябе мець, каб перажыць гэта. Вось такія справы. Так, давай переключаем сцэну на гульню. А чаму чорная? Таму што яна звернутая. Вось такія справы. Так. Усё ёсць. Так, пума трэба было казаць. Рыта, супакойся. Так, праграміст тугаваты, ёсць такое, так. Таму. Няблага было б усё ж такі тут аднавіць прыпасы ежы. Вось, прыпасы ежы, якія б нам дазволілі тут спакойна базу мець. І, адпаведна, потым адсюль рушыць у бок самотнай дрыгвы, самотнай багны. Вось, і як яго возера. Так. Так што давайте гэтым зоймемся, пакуль што будзем рыхтавацца. У нас палова дня, давай сюды. І ў возера потапіцца. Не. Што ён там шуміць, яшчэ вецер падаецца. Чаму нам трэба менавіта такім чынам падрыхтавацца, я лічу? Таму што мы адновім сабе бонус плюс 5 кілаграмаў, які у нас павінны быць проста ад таго, што мы добра ямо, добра спімо, пігем і гэтак далей. Вось, і пойдзем з гэтым бонусам туды, куды нам трэба, бо на попельным каньёне я памятаю, што там не было вельмі складана. Вось, адзінае, што больш-менш халадно. Гэта, ведаеце, лакацыя чымсьці па надвор'і нагадвае вось з мясцовых, дзе мы былі. Зараз падкажу вам. Уцешную даліну. Вось
Па надвор'я неяк так... О боже. Даві гусеницями, дякую. Дякую. Так, незнарок, вітанишки тобі. Так, усё. Моя повага, дякую тобі. Тобі так само моя повага. Так. Ну што, хадзем. Хадзем на паляванне. Нам у ідэале, вядома, трэба мядзведзя задушыць. Мядзведь у нас бы выратаваў, аднавіў бы нам усе адразу прыпасы нашы ежы. Ось, нам бы засталося толькі яго гатаваць. Вось, і ваду рабіць. Так, а пакуль што пайшлі паглядзім. Так, тэмпература выдатная. Лепшай і пажадаць цяжка. І што мне падалося, там нейкі шоргат быў. На тым баку. Памятаю, што тут былі ваўкі. Ці яны пасля гэтай завірухі яшчэ не аднавіліся, то бок яны ж з'явяцца толькі калі мы лакацыю перазапампуем, то бок зайсці ў будыначак і выйсці, толькі тады яны павінны з'явіцца. Мабыць, так яно працуе. Так, а на возеры ёхто? Што па вазе? 36. Забагато у нас вагі. Цікава, але пры гэтым пры ўсім, бачыце, курпікі-то аднавіліся. Курпікі з'явіліся. Можа, тады і драпежнікі нашы её? Давайте, хлопцы, падыходзьце. Трэба з вами пагаманіць, чуеце, не? Так, нікога нема. Абсолютно нікога. Ні ваўка, ні мядзведзя. Дзіўна. Мы ж дакладна іх і ваўка, і мядзведзя ўпалёўвалі. Ну сюды я не хадзіў уже ж месяц. Правда ж? Так, шыпшына ё тут. Шыны нема. Миша, давай ты хотя бы одродишься. Ходим. Миш, где ты есть? Нам туди треба, я б тебе туди завел, ближе до хати. А потім би забив. На кавалки би покромсав. Так. Ёсць адчуванне, што ён перада мной. Менавіта мядзведзь, а ніхто іншы. Мабыць, вам было не чутно гэтыя вось дробныя гукі, але... Вось чую, што вые. Ось ён, бачыце? Крапціна
ворухнулася. Так, Мишандрей, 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 Мишандрей. Как нам с тобой быть? Дура... Где ты, блядь, ровешь, курва? Давай, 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 подыходь. Проснулись, бляха, и почали меня выстеживать, так? Давай. Падыходзь, гаўніна. Так, адзінае, што гэтага прыйдзецца даволі далёка цягнуць да нашай лакацыі. Які, слухайце, пакуль што. Просто ў вока. Так, так, вогнішча нам не распаліць, але... Цікавы цвян... Во-во-во, ходи за мной, ходи. Давай, давай, давай. Чуете, чуете? Мне не падабаецца, што ветер у нас падымаецца нейкі. Які план? Паспрабаваць яго завесці да хаты бліжэй. Я зараз пиздюлей атрымаю. Можа быць. Чаму б і не? Можа быць і такое. Рау. Пухнаты ты мой. Цікаво, ось з одного стрела я калісьці заб'ю медведя ці не? Бо гэта ж магчыма. Магчыма. А ты дзе у Вільні не жыў? Не. Не, не жыў. Так, як ты там ідзеш за мной? Я спадзяюся, нават табе не перашкода гэтая. Бо ты там рыкаеш. Пыхціш. Пыхціш, добра. Та цішэй, ты что-то так это, нервуешься. Все добре, иди, иди. Не треба нервоваться. Давай, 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 не марудь. Можешь крыху приспешиться, да. Амаль довел. Я яго хачу вось сюды завесці з гэтага боку і потым стрэліць, і калі нават не заб'ю, то просто схаваюся там у... Там не будынак у нас, там у нас... Ну тыпу гэты, бляха, як ён... О, не ганак. Як же гэта? У сені. Во. Сені якія. Там ёсць, на гэтым доме. У гэтым хаціне. Так, ну що ти там? Що я його згубив? Поворочуєш, ні? Шлях знайдеш сам ці як? Ну, ніби шукає. Єдине, що тут кепсько, коли він сюди зайде, і ось тут його буде тяжковато потрапити.
Ага, давай, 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 давай. Молодчинка, молодчинка. О, бачите, ось сюди я можу сховатися від його. Низко полетела. Ага, ось ти йдеш. Цікаво, про сфортку я йому зараджу. Зарядил. Так. А, і он туди побіг. Та йоп твою мать. Так, ну, другая стрела, до речі, у його трапила. Гэта добре, що другая стрела у його трапила, то бок нейкую шкоду, то вона там по лапі йому нанесла. Так. Ну что, попьем? Давай шукать гэтую Володцову. Він як барашак пішов, якого режуть на м'ясо. Ну так, так. Ніби медведь, а ніби все ж таки баран. Так, він сюди побіг. Так, нет, не так. Ось так треба поглядеть статистику. Где наши медведи? Волки, волки, волки. Медведев 15, похоже, что у нас. Во, следы. Як ён праз дрэвы гэтыя скача, хто мне паве растлумачыць. Лезьте сюды. О, трус бежить. Повернув сюди, потім сюди повернув. Помер. Хутчэй за ўсё так. Ляжыць нешта вялікае. А я штосьці не чуў, дарэчы, як ён памёр. Так. А, гэта ўсё я з яго забраў, добра. Так, давай вось так. Толькі не ножом сякеру. 2 гадзінкі. Вось так. І зараз мы ўначы будзем гэта ўсё разразаць на дробныя кавалкі. Так, схавай лук. Ты. Зараз зацягнем, потым павернемся за гэтым мясом. This pack is getting too heavy to carry. На усяляк выпадак возьмем з сабой лук. А зараз, калі што, проста ў вока стрэліць жадаючаму. І 15 стрэл.
А было 16? Не. Падалося мне, што было 16. Але ж паглядзіце, які ён адбег. Максімальна далёка адбег ад базы. Козёл. Натуральны баран. It's dusk, so I can't be far behind. Так, добра. Што па часе? Ну, мабыць, мы паспеем толькі перанесці сабе гэтага мядзведзя да базы, каб спакойна на наступным стрыме ўжо гатаваць яго. Вось. І трыбушыць гэтыя мяхі з мясам, рыхтуючыся да паходу у попельны каньён. Так, трэба ж тут гэта абысці вось тут, а не там, а не злева. Як нават пасвятлела, не? Ёсць такое адчуванне. Нібы наадварот павінна цямнець. Так, прыцягнулі. Гэтае скінулі. А вось гэтае сюды. I'm not sure I can carry much more. Так, давай. Так. Вантробы сюды, скору сюды. Готово. Так, чаму вантробы не ўсе скінуў? А, тому што гэта высушанае. Так. Чакай, мы потым гэтым займемся. Так, і тут вантробы былі, вантробы. Паверні. Вось у гэту шафу зачыненую. Зараз я ўсё паскідаю, ўсё, што мне не неабходна. Так, сюды. Ножа з сабой возьмем, нехай будзе. Гэтыя. Цацку. Запалки мы з сабой бяром. Гэтыя. А, дарэчы, заплечнік мне лепш узяць з сабой, замест адной падкладкі ўжываць. Так. Інструменты гэтыя ўсё. Так, стравы хай будуць.
Усё. Так, 18 кілаграмаў, добра. Пойдем за мясом. Покидаем цех. Так, по 2-3 пакункі можна будзе браць. Даволі хутка так пераносіць в РВ. Ну так, трывалы час не было цябе там на ютубе. Табе твіч больш спадабаўся. Я чуў, што ваўкі вылі, але недзе там злева, падаецца, вылі. Я спадзяюся, што яны не адрэагуюць на тое, што я тут мяса гэтае нашу. Прыйдзецца хуценька рэагаваць на іх. А праз рэльеф гэта не заўсёды магчыма. Так, рэчы сюды. Оп. Каб больш цягнуць можна было. Wonder if I can drop any of this gear. Не, лепш патрым. Бо цяжкавата нашай дзеўчыне. А, я скинул лук. Стрелы покинул, а лук скинул. Малайшина, конечно. Тихенько так, тихенько. Только ветер шумит. И мы тут бодяемся. Поглядите на старик. Что ты маешь на увазе? Что такое старик? І чутно, як у куці скрабі миш. А, ты про месяц. Ды гэта наадварот, маладзік. Яна расце зараз. Эть. Окей. Не тоем. Вон треба занести треба. Так, ось воно наше, так, так. Так, добре, ходім. Ходім. Як на мене ще 2 рази треба буде збігати туди-сюди.
Што, ваўкоў не бачна? Добра. Ну, гэты дзень мы прабадзяліся амаль увесь дзень на вуліцы, гэта добра. Тут её малая мядзведзіца? Не, тут няма нічога такога. 'Cause I'm gonna. Тут ніякіх сузор'яў увогуле няма. Просто такое зрабілі неба, бачыш. Я б сказаў, нават крыху неакуратна праз тое, што зоркі нібы аднолькавай яскравасці ўсе. Хаця не ведаю, што замінала зрабіць розную яскравасць у іх, а то яны як на нечым пляскатым, бачыш, намаляваныя. Яскравасць у іх абсалютна аднолькавая ва ўсіх, а памер розны. Хаця вось, што там рабіць гэтае зорнае неба? Раз, два, This тры. pack is getting kind of heavy. Давай, пайшлі. Хай сабе медленно затое дойдзем за один раз, а не будем бадзяцца тут. Бо далёк хадзіць. Так, зараз данесем, штосьці з'емо, пап'ем, будзем лягаць спаць і на гэтым будзем завяршаць стрым. Ужо на наступным тыдні працягнем. Трэба будзе, дарэчы, нейкую гульню дадаць у пол, таму што, бачыце, праз тое, што ў Евратраку няма контенту пакуль што, паколькі ў танкі не хочацца гуляць, трэба неяк замяніць гэтую гульню адную. Трэба падумаць, што дадаць у пол. Як і казаў раней, Far Cry двойчы на тыдзень гуляць не цікава становіцца. А вось 2 разы ферму магчыма таксама стане хутка не цікава, бо раз на тыдзень, мне падаецца, самае то. Старэйшага моцна не буду чапаць, не перажывай. Біць не буду, але мозгі выебу. Як належыць. Так, і што яшчэ? Што яшчэ? Ну, наступны стрым, адпаведна, мы будзем смажыць мяса, рыхтавацца да паходу, аднаўляць сабе свае 5 кілаграмаў і будзем выходзіць. Хутчэй за ўсё пойдзем бок загадкавага возера. Лепш тады распіс ляшча даць. Ну, я яму так і патлумачу. Слухай, тут я табе мозгі вынес на 90%, вось табе на 10 заставшихся адсоткаў ще ляшча. Ад подписчикаў. З любоўю, так, менавіта, а як інакш. God, I'm starving. Гэта як памятаю, у якімсьці фільме казалі, што трэба біць жонку замарожанымі апельсінамі ці нешта такое у кулёк загарнутае. Чаму? Ну ты потому што інакш там сінякі застаюцца, і яна можа там падаць на сябе у паліцыю заяву. Дык вось тут з любоўю ляшчэй адвешваць. Нешта падобнае, мне падаецца. Канцэпт адзін той самы.
Все, принесли. Поп'ем. Так. Давай сюди. Тут не вода. Где другая бутылька? Так, это у нас машина висит. Вот наши сходы. Вот тут наше выйсти. Так, у нас же ж там не так уже шмат мяса было, наколькі я памятаю. Гэта ўвогуле малы кавалачак, то прыйдзецца рыбу з'есці. Все, рыбу мы знішчылі. Усю, якая была у нас. Трэба будзе зноўку сядзець і лавіць рыбу. Каб вітамін С аднавіць сабе. Все, лягаем спаць. Так, дзе ты такі фільм глядзеў? Я такое толькі ў фільмах пра турму бачыў, там кавалак мыла рушнік загортваецца. Не, гэта было пра апельсіны, падаецца... Можа і памыляюся, але мне падаецца, гэта быў хросны бацька. Можа, гэта я чытаў, дарэчы, я кніжку памятаю, што чытаў. Хросны бацька. Як і пра пранца. Лёха, не. Давай без гэтага. Так, што амаль што ранак. Колькі у нас там яшчэ стаміны? Давай на 2 гадзінкі ляжам. Амаль ХП аднавілі. Усё, дзякую всім велічэзна за прагляд. Калі там Ральф яшчэ стрыміць, то пойдзем да яго рэйта, можа да каго іншага. Вось, і што мы? Побачымся ўжо ў панядзелак, дарэчы. Ужо не скора. Наперадзе выходныя, я буду працаваць над перакладамі. Вы будзеце адпачываць, мабыць, на гэтых настрымах. Вось, велічэзна вам за вашыя падабайкі, падпіскі. Побачымся. Усім пакуль. Добрых выходных.